4 снежня у будынку раённага аддзелу ўнутраных спраў адбыўся прыём грамадзян начальнікам управлення па грамадзянстве і міграцыі ўправлення ўнутраных спраў Магілёўскага аблвыканкама Сергеем Крукавым. У гэты дзень жыхары нашага раёна маглі звярнуцца да спецыялістаў з управлення грамадзянства і міграцыі па пытаннях размяшчэння і пражывання на тэрыторыі Беларусі і атрымання пашпартоў. Такія прыёмы грамадзян праходзяць не радзей, чым раз у месяц, а з удзелам супрацоўнікаў з управлення раз у квартал. На гэтых сустрэчах супрацоўнікі аддзела па грамадзянстве і міграцыі азнаёмліваюцца з пытаннямі і прэтэнзіямі грамадзян і дапамагаюць іх вырашыць. Это традиционное мероприятие, которое направлено на выполнение требований директивы президента номер 2 по осуществлению административных процедур. И, как правило, все руководители областного аппарата выезжают в районы для оказания гражданам практической помощи по решению каких-то вопросов, которые не могут найти разрешение здесь, на местах, в районах. Поэтому мы, как правило, выезжаем во все регионы Могилевской области для оказания каких-то спорных вопросов, либо неразрешимых вопросов. Если мы не можем разрешить, значит мы обращаемся, может, через департамент Министерства внутренних дел и решаем, помогаем гражданам решить их вопросы, спорные вопросы в части документирования паспорта, получения вида на жительство, ну и так далее. Все вопросы, которые относятся к компетенции подразделений по гражданству и миграции в области. Предварительно дается информация средствам массовой информации, что в период времени с такого-то по такого-то проводится выездной прием граждан сотрудников подразделений по гражданству и миграции. Ну, во главе, конечно, с руководством, либо я выезжаю, либо мои заместители. Асаблівая ўвага на прыёме грамадзян надавалася пераселенцам з Украіны. У нашым раёне падалі заяву на афармленне віду на жыхарства ўжо 161 чалавек на розных падставах. Гэта наяўнасць блізкага сваяка ў Беларусі, працаўладкаванне і іншае. Прыйшоў у гэты дзень на прыём і Андрэй Тулік, у недалёкім мінулым жыхар Данецкай вобласці, які спыніўся ў Шклоўскім раёне ў сваяка і плануе застацца ў Беларусі на пастаяннай аснове. Я обратился в отделение милиции города Шклова в иммиграционную службу для получения вида на жительство. Ну, вот сейчас документы оформляю и потом в течение, так скажем, определенного периода мне должны предоставить вид на жительство. Я планирую в дальнейшем остаться в Республике Беларусь, так как в Донецкой области в данный момент жить очень тяжело, идут боевые действия. Усяго ж на прыём прыйшло 15 чалавек. Іх цікавілі пытанні па абмене пашпартоў, рэгістрацыі грамадзянства і атрыманні дазволу на пастаяннае пражыванне на тэрыторыі Беларусі. Тыя ж, хто не меў магчымасці наведаць прамую лінію, могуць прайсці ў Шклоўскі раённы аддзел па грамадзянстве і міграцыі, а таксама запісацца на прыём па тэлефоне 31 033.